БССР невядомая гісторыя. Сёння ў эфіры тэлеканала Беларусь 4 трэцяя серыя фільма Белтэлерадыёкампаніі, прысвечанага стагоддзю БССР. Кожны выпуск рэальная гісторыя, пабудаваная на жыцці ключавых персанажаў мінулай эпохі: Дмітрыя Жылуновіча, Александра Чарвякова, Александра Мяснікова і Вільгельма Кнорына. Гэта спроба распавесці гісторыю з пункту гледжання сучаснасці, суперажываючы, але не ідэалізуючы, кажуць аўтары фільма. Каб праверыць дакладнасць фактаў, убачыць арыгіналы гістарычных дакументаў і сустрэцца з роднымі галоўных персанажаў, творчая група праекта пабывала ў Маскве, Смаленску, Яраване і розных гарадах Беларусі. Трэцюю серыю фільма «БССР. Невядомая гісторыя» глядзіце сёння ў 18:50 на тэлеканале «Беларусь 4».